Назва гэтага горада паходзіць ад невялікай рэчкі на Палессі, якая ўпадае ў Дняпро. Зручнае па тагачасных мерках месца, рачны мыс, было занятае пад жыллё людзьмі яшчэ з жалезнага веку. Мыс пры зліцці дзвюх рэчак зручна умацоўваць абарончымі збудаваннямі. У рэчышчы ствараюць натуральныя равы, і толькі з трэцяга, напольнага боку, трэба было добра папрацаваць, выкапаць штучны роў і насыпаць земляны вал. Беларускі палескі горад, які ўзнік і развіваўся на тэрыторыі племяннога аб'яднання дрыгавічоў продкаў беларусаў. Ад самага пачатку меў незвычайную гісторыю, бо ягоныя заснавальнікі выбралі незвычайнае месца на беразе Дняпра на дарозе з Варагаў у грэкі. Ласкавая назва Рэчыца, але мінулае горада было баявое ад самых пачаткаў. У сярэднявеччы і ў новым часе тут стаяў магутны замак ажно з 3 лініямі абароны і адбываліся штурмы, бітвы, аблогі. У свой час Рэчыца была значна больш важным і слынным цэнтрам, чым сённяшняя абласная сталіца Гомель. Ад другой паловы 16 стагоддзя Рэчыца стала цэнтрам буйнога павету ў Менскім ваяводстве. У чым гістарычная адметнасць Рэчыцы і сённяшняя унікальнасць гэтага горада? Што засталося ад яе слаўнага мінулага? Што пра гісторыю ведаюць ягоныя жыхары? Якія слаўныя людзі тут нарадзіліся і жылі? Пагаворым пра ўсё на месцы ў Рэчыцы. Археолагі адкрылі сляды паселішча на рэчыцкім замчышчы яшчэ з тых часоў, калі на нашых землях і мовы не было пра пісьмовыя крыніцы. Першае гарадзішча, гэта значыць умацаванае паселішча, тут узнікла ў раннім жалезным веку. Археолагі знайшлі матэрыяльныя сляды мілаградскай і зарубінецкай культур, гэта значыць пачаўшы ад 7-6 стагоддзя да нашай эры. А наступнымі жыхарамі умацаванага паселішча былі дрыгавічы, продкі беларусаў. Паселішча стала адным з прамежкавых пунктаў на вялікай еўрапейскай дарозе, вядомай як шлях з Варагаў у грэкі. Па вялікай рацэ плавалі не толькі купцы, але і банды рабаўнікоў, таму паселішча мела надзейныя драўляна-земляныя умацаванні. Археолагі выявілі на гэты час не толькі умацаванае гарадзішча, але і даволі вялікі пасад, які акружаў яго паўкальцом з заходняга боку. У пачатку 14 стагоддзя Рэчыца ўвайшла ў Вялікае княства Літоўскае, і князь Вітаўт у 15 стагоддзі збудаваў тут новы драўляны замак, побачыў у Рэчыцы важны стратэгічны пункт блізка ўсходніх межаў дзяржавы. Замак бараніў жыхароў ад нападаў крымскіх татараў у 15-16 стагоддзях, а ў 16-17 яшчэ ад маскоўскіх і казацкіх наездаў. У 16 стагоддзі горад атрымаў магдабургскае права і стаў цэнтрам павета. Рэчыца пацярпела ў час вайны з украінскімі казакамі і Масквой у 1648-1667 гадах. Гетман Януш Радзівіл у сярэдзіне 17 стагоддзя не толькі аднавіў замак, але ўзвёў магутныя бастыённыя ўмацаванні, у тым ліку для абароны стратэгічна важнага наплыўнога моста праз Дняпро. Расія захапіла Рэчыцу па другому падзелу Рэчы Паспалітай у 1793 годзе, а ў самым канцы 19 стагоддзя развіццё горада прыспешылася праз будаўніцтва чыгункі. Але найбольшы росквіт Рэчыцы пачаўся ў другой палове 20 стагоддзя, калі ў 60-е гады каля горада былі адкрытыя багатыя радовішчы нафты. Ад таго часу да сённяшняга дня Рэчыца – сталіца беларускага нафтапрома. Рэчыца – раённы цэнтр Гомельскай вобласці, сёння немалы горад
каля 65 тысяч жыхароў. Але это горад таксама вельмі старажытны, бо нават першае летапіснае ўпамінанне яго належыць у густынскім летапісе да 1216 года. Горад актыўна развіваўся на беразе Дняпра, і вакол замка, который там на беразе размешчаны, існаваў вялікі пасад у старажытнасці. От мы находзімся не менш 500 метраў ад берага Дняпра, ад замка, але тут яшчэ археолагі выявілі старажытны пасад. Гэты горад быў даволі рана уключаны у Вялікае княства Літоўскае, а вот раней, калі ён упамінаўся ў 13 стагоддзі, это быў горад у складзе Чарнігаўскага княства, бо вядома, што землі былі заваяваны праўкраінскай дзяржавай Чарнігаўскім княствам. А ўжо ў часы вялікага князя Гедыміна, вялікага князя Літоўскага, які кіраваў у 1316-1341 годах, рэчыцца, гэтай землі увайшлі у Вялікае княства Літоўскае. І ўжо ўнук Гедыміна, вялікі Вітаўт, пачаў будаваць тут замак, таму што гэта быў важны горад на адным з важнейшых гандлёвых шляхоў дзяржавы, на Дняпры, які лучыў з паўднёвай часткай дзяржавы з Украінай праз Чорнае мора зусім блізкім усходам. Горад ніколі не быў, зразумела, прыватным, надта ж быў важны горад. Это быў горад дзяржаўны. У пачатках 16 стагоддзя атрымаў няпоўнае магдэбургскае права, потым поўнае. Вельмі драматычныя падзеі тут развіваліся ў часы вайны казацкіх паўстанняў ва ўкраіне, вайны украінцаў з палякамі. Тут, в гэтым важным месцы, важным цэнтры, канцэнтравалася армія Вялікага княства Літоўскага Радзівіла, якая выступала пад Лоеў, дзе перамагала казакаў. Замак, горад трымаўся вельмі моцна да 18 стагоддзя, потым па другому падзелу Рэчы Паспалітай Рэчыца трапіла ў Расею і з цэнтра павета стала цэнтрам уезда. А ў часы Вялікага княства Літоўскага рэчыцкі павет быў вельмі вялікім. Яго межы на поўдні падыходзілі блізка да Кіева. Пры Расіі, як у уездзе, таксама вялося некае будаўніцтва. Вот мы находзімся на фоне некалькіх дамоў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, там прыватны дом у этой чырвонай цэглы. Гэта першы у Рэчыцы кінотэатр, збудаваны ў пачатку 20-го стагоддзя. Натуральна, сённяшні такі бурлівы рост горада, яго велічыня звязана з унікальнай знаходкай в аколіцах Рэчыцы, 15 кіламетраў на поўдзень, буйнога радовішча нафты, якое пачало эксплуатавацца ад 1965 года, і дзякуючы гэтай нафце горад квітнее, горад даволі дагледжаны, горад таксама цікавіцца сваёй гісторыяй, тут маецца нават краязнаўчы музей з даволі цікавай экспазіцыяй. З пабудоваў часоў царскай Расіі найбольшую увагу, найбольш заважная, гэта Успенскі сабор, пачаў будавацца ў 40-х годах 19 стагоддзя, і неагатычны Траецкі касцёл, пастаўлены ў 1903 годзе, яны побач адзін каля аднаго знаходзяцца і адразу заўважныя пры ўездзе. Рэчыца пачыналася з гэтай мясціны, з мыса, дзе рэчка Малая Рэчыца ўпадае ў Днепр. Несумненна, гэтае паселішча першае было ўмацаваным, таму што Днепр – это вельмі старажытная транспартная артэрыя, па которой плавалі не толькі добрыя людзі, але шматлікія рабаўнікі. Таму тыя людзі, которые тут сяліліся, павінны былі мець умацаванае паселішча. І тут вядома, што гарадзішча існавала ўжо з жалезнага веку. Потым у раннім сярэднявеччы было гарадзішча славянскае тут збудавана. Это быў горад. На захад ад гэтага мыса размяшчаўся гарадскі пасад. Ён быў даволі вялікі. Пачынаючы з 15 стагоддзя на месцы этого горада ранняга сярэднявечча быў будаваны ўжо замак Вялікага княства Літоўскага. І на 17 стагоддзя это быў вельмі магутны замак, магутнае ўмацаванне, якое складалася нібы з 3 лініяў. Гэты цэнтральны замак тут находзіўся, меў 5 вежаў абарончых. Далей находзілася абароны горада, там было цэлых 11 вежаў. Горад быў закрыты, абаронены, таму што часта прыходзіла Масква з усходу горад нападаць. В 17 стагоддзі былі дабудаваны яшчэ бастыённая сістэма ўмацаванняў з прыбярэжнай частцы гэтага горада, бо 17 стагоддзя гэта ўжо вельмі высока развітае мастацтва артылерыі, магутная артылерія, і ніякія сцены, ані мураваныя, ані драўляна-земляныя вытрымаць это артылерыя аблогі не маглі, і таму
У 17 стагоддзі у часы хіба гэтых казацкіх войнаў былі збудаваныя бастыённыя ўмацаванні, на якіх і грунтавалася галоўная абарона. І на гравюры, вядома, паказаны гэты замак. Вядома, што ён іграў вельмі важнае значэнне ў гісторыі Вялікага княства Літоўскага, і менавіта тут канцэнтраваліся войскі Радзівіла для наступу, супрацьдзеяння пранікненню на тэрыторыю Беларусі украінскіх казакаў. Па экспазіцыі рэчыцкага краязнаўчага музея нас правядзе навуковы супрацоўнік, спадарня Тацяна Дварэцкая. Тацяна, якія тут самыя старажытныя экспанаты з вашага раёна? Самыя старажытныя экспанаты, рэчы, якія былі знойдзены ў ходзе археалагічных раскопак на тэрыторыі нашага раёна, адносяцца да сярэдняга каменнага века. Мезаліта? Да. Рэчы, якія былі знойдзены ў ходзе раскопак на рэчыцкім замчышчы, вы бачыце жалезныя наканечнікі кап'я і фрагменты бранзалетаў са скла. Манетны скарб, які знайшла на сваім агародзе жыхарка нашага горада Рачычанка ў 1960-х годах, калі яна працавала на агародзе. І сама аддала? Да. Колькасць гэтых манет складае больш каля 2000 срэбных грошай і полугрошай. Вялікае княства Літоўскай Рэчы Паспалітай. Да. А гэта ўжо находкі таго перыяду, што мы тут маем? А гэта находкі з тэрыторыі Свято-Успенскай царквы сабора. Менавіта на тэрыторыі гэтай царквы былі знойдзены гэтыя люлькі 16-17 стагоддзяў. І адна экспартная, бачу, галандская, такая белагліняная. Мы пераходзім плавна ў 17-18 стагоддзе. Это вот я бачу, тут написано у вас «Скаварада». До речі, пытанне, чаму у вас нема в афармленні беларускай мовы? Адкажыце мне да пытання чыста сумленна. Мы ж у Беларусі жывем. Вельмі б хацелася, увогуле. А што яшчэ цікавае у вас у экспазіцыі ёсць? Вельмі цікавая рэканструкцыя рыцара-вершніка. Ага, ну такая зборная рэканструкцыя. Да, зборная, вы ўжо заўважылі, да? Розных стагоддзяў. Ёсць і аптычны посуд, і прадметы рэлігійнага характару. Скляныя бутэлечкі аптэчныя, якія былі знойдзены таксама ў ходзе археалагічных раскопак на тэрыторыі Успенскай царквы. Будзеце замаўляць яшчэ раскопкі ў рэчыцы на замчышчы? Ці не замаўляеце? Ну, гэта залежыць ад мясцовага кіраўніцтва. Вялікая рака Днепр спрадвякоў была не толькі гандлёвай, але і палітычнай дарогай, якая лучыла поўнач і поўдзень Еўропы. У антычныя часы па ёй плылі тавары ў грэцкія чарнаморскія калоніі, а пазней кіраваліся вікінгі ваяваць ці гандляваць з Візантыяй. Мыс пры зліццю дзвюх рэчак заўсёды быў пажаданым месцам для людскога паселішча, бо яго было лёгка ўмацаваць і абараніць. З двух бакоў водныя перашкоды, застаецца толькі з трэцяга боку трохкутніка перакапаць ровам ды абсыпаць валам са так званага напольнага боку. Так і ўзнікла рэчыца на мысе пры вялікай рацэ дарозе, якая была гарантыяй і умовай яе далейшага развіцця. А ў новыя часы рэчыца стала важным стратэгічным пунктам на мяжы з Масковіяй і Украінай, што неаднойчы абарочвалася вялікай бядой. У 20 стагоддзі невялікі гарадок атрымаў другое жыццё праз адкрыццё ў ваколіцах багатых радовішчаў нафты. Горад разбудаваўся, вырас і стаў несумненнай сталіцай беларускага нафтапромыслу. Тут адбываецца шмат цікавых імпрэзаў, вось як трэці год запар міжнародны фестываль музыкаў-металістаў. Часта прыязджаюць расійскія поп-музыкі. Дасць Бог, прыйдзе час у рэчыцы і на беларускую культуру.